касцёл каталіцкі адзначае ўспамін святога Григорія Вялікага, папы і доктара касцёла. Раней святого Григорія да рэформы календара адзначалі 12 сакавіка, 12 марта. І так і гаварылі, такое было на Гжегожа, жекі до можа. Так, такое было людское поверье, можем сказать, такое, что уже начиналось, вот такое, как раз у марте у меня был день рождения, а потом Григория перенесли на 3 сентября, на 3 вересня, поэтому так оно вышло, что приходится именины отзначать, бо хрестили меня Гжегош, Григорий, так, ksiądz не знал, как Игорь будет по-польску. Вот, поэтому перехрестили мне имя, такое дали, бо я так на хрості, колись сам ksiądz мне про это говорил, вот, скажет, что за имя такое принести, тут это самое, Гжегожем назвали, ну, то добро. Вот, поэтому так у этих именинах и так меня, коли святили на ксяндза, то тоже святили як Ігор, Григорий. І так завжди так у этих хроніках костельних пишуся з двойним ім'ям. Дякую руху Маргаритці за молитву у моей интенции. Я просил вас... Да. Я просил вас, как вы молились, и в этой интенции складается на святейшая ахвяра. Вот я просил вас, как помолились об здоровье моей души и тела. Вельми потребно. Вчора трохи у лікаря подлячився, так, сьогодні ходить веселей трохи. Так, поэтому дякую вам за вашу молитву. Ведаю, что так и переживали, и молились, ведаю, что многие. И прошу такой молитвы трошечки, как незразумелое, это я так пояснить, хоть зразумелое, это грыжи позвоночные, как трошечки так, неким чином я мог подлечить, бо не вылечиваются, але подлечить, как мог нормально ходить, мог нормально служить Пану Богу и тут для збавления. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному. Нехай змилуется над вами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Молимся, Боже, Ты с милостью опекуешься Твоим народом и с любовью им володаришь. Про заступництво святого Папы Григория наполни духом мудрости усих, кто керует Твоим костелом. К возрастанию верников у святости радовались в вечности их духовные пастыри, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и яки с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог празусе веки вечные. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянов. Брати, тому, маючи з милосердности Божией такое служение, мы не губляем отваги
Наадварот, мы адракліся ад сарамлівых скрытых спраў, мы не паводзім сябе падступна і не скажаем слова Божага, але праз выяўленне праўды даручаем сябе сумленню кожнага чалавека перад Богам. Мы не сябе абвяшчаем, але Хрыста Езуса як Пана, а нас саміх як слугаў вашых дзеля Езуса, таму што Бог, які загадаў святлу зазяць з цемры, асвятліў нашыя сэрцы, каб даць святло пазнання славы Божай у абліччы Езуса Хрыста. Мы маем скарб у гліняных пасудзінах, каб веліч сілы была Божая, а не ад нас. Гэта Слова Божае. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Спявайце Пану новую песню, спявай Пану вся зямля, спявайце Пану, слаўце ягонае імя. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Абвяшчайце з дня ў дзень яго збаўленне, апавядайце між плямёнамі пра славу яго, паміж усімі народамі пра цуды ягоныя. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Аддайце Пану плямёны народаў, аддайце Пану славу і моц, аддайце Пану славу дзеля імя ягонага. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Кажыце між плямёнамі, Пан валадарыць, Ён сусвету мацаваў, каб не пахіснуўся. Ён будзе судзіць народы справядліва. Апавядайце між народамі пра славу Пана. Алелюя, алелюя, алелюя. Алілюя, алілюя, алілюя. Я ж назваў сябрамі вас, кажа Пан, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Алілюя, алілюя, алілюя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. Узнялася спрэчка паміж апосталамі, хто з іх павінен лічыцца большым. А Jesús адказаў ім: каралі народаў пануюць над імі, і маючыя ўлады над імі называюцца дабрадзеямі. У вас жа няхай будзе не так, але большы сярод вас няхай станецца як меншы. А той, хто стаіць на чале, станецца як слуга. Бо хто большы? Той, які сядзіць за сталом, ці той, які служыць? Ці ж не той, хто сядзіць за сталом? А я сярод вас, як той, хто служыць. Вы тыя, хто вытрываў са мною ў маіх выпрабаваннях.
И я передаю вам у спадчыну валадарства, як мне перадаў яго Отец мой, каб вы ели и пили за моим столом у валадарстве моим, и каб сядзелі на тронах, судзячы 12 пакаленняў Израиля. Гэта слово Пана. Сядьте, дорогие браты, калі ласка. Сегодня мы адзначаем успамін святого Григория Вялікага. Гэты ўспамін даволі значны для нас. Мы ведаем, што троху з гісторыі папа Григорий нарадзіўся каля 540 года ў Рыме. Ён нарадзіўся ў даволі пабожнай хрысціянскай сям'і і пачаў кар'еру як дзяржаўны служачы, нават стаў прэфектам Рыма. Прэфектам Рыма, гэта на сённяшні дзень, можам сказаць, губернатарам, як мы гаворым, Рыма. Тады Рым – гэта сталіца імперыі, гэта вялікае было званне. Але чаму Рым уже была другая сталіца імперыі? Таму што імператар Константин Вялікі пераехаў, пабудаваў сабе новы горад, новую сталіцу на Босфорскім праліве, які называўся Константинополь, сёння Стамбул у Турцыі, гэта горад. І Констанциян II прызначыў Григорія прэфектам. Але Григорий, так як быў выхаваны ў даволі такой сям'і пабожнай, адчуваў, што гэта не яго пакліканне у свецкай службе, і пайшоў у манастыр бенедиктинаў. Это даволі строгі манастыр, і ён быў такім вялікім рэфарматарам усіх манастыроў бенедиктинскіх, вяртаючы рэгулу, строгую рэгулу у гэты манастыр. І нават ёсць такая гісторыя з папам Григоріем, калі манастырскі лекар прыхаваў сабе некалькі 3 залатыя манеты, але спавядаўся, вызнаўшы, што ён меў такі грэх, вось 3 манеты прыхаваў. І папа, калі ён і неўзабаве ён так сперажываўся, што і памёр потом з гэтага. І тады папа Григорий, тады настаятель манастыра гэтага, прыор, яго нават пахавалі ў такім месцы, можам, там, дзе сметнік быў гэтага манаха, але ён злітаваўся потом над ім і загадаў памаліцца ў інтэнцыі яго святыя імшы кожны дзень. І калі вось на 30-й дзень маліліся 30-ю імшу, было бачанне для аднаго манаха, што гэты манах узышоў на неба, падзякаваў, што ён адбыў чысцец. Пасля 30-й святой імшы адбыў чысцец і ўзыходзіць на неба. І гэтая прыгожая традыцыя моцна захавалася ў касцёле, асаблівым чынам, калі папу пазней Григорія выбралі на папу рымскага. Ён стаў папай, і ён быў вельмі пабожны, уводзіў вялікія рэформы, і асабліва ў літургію. Святая імша была таксама ім, вось гэтая святая імша мае пачатак ад папы Григорія, якую сёння яна рэфармавалася, але ёсць таксама спеў. Ён быў вялікім музыкантам, спеў, які называецца грыгарыянскі спеў, які захаваўся ў касцёле лацінскім, рымска-каталіцкім да сённяшняга дня. Грыгарыянскі прыгожы спеў, які ў манастырах вельмі прыгожа спяваюць. І вось таксама імша, святая Грыгарыянка, якая была распаўсюджана вельмі і якая карыстаецца да сённяшняга дня вялікім аўтарытэтам у каталіцкім касцёле, маліцца 30 дней за памерлага чалавека, таго ці іншага, за аднаго памерлага чалавека. Папа Григорий памёр у 604 годзе, пражыўшы усяго 64 гады, і пакінуў па сабе даволі вялікую спадчыну як розных пісьмаў, пісанняў,
як тэолог, як мараліст, і ён лічыцца доктарам касцёла. Доктарам касцёла, гэта значыць, мае такі не толькі вялікі тытул, але сапраўды пасля яго засталіся шматлікія тэксты, разважанні, тэалагічныя, маральныя. І папа Грыгорый пахаваны, парэшткі яго знаходзяцца і сёння ў касцёле, у базыліцы святога Петра ў Рыме, там ёсць капліца ў яго гонар, капліца папы Грыгорыя. Есть манастыр Камедулаў у Рыме таксама, дзе знаходзіцца трон святого Грыгорыя. Камедулы – гэта рэгула яшчэ Грыгорыя Вялікага, самая такая строгая рэгула монахаў, дзе яны ўсё жыццё маўчаць, толькі моляцца. Калі толькі моляцца, тады толькі можна размаўляць ім, гаварыць, толькі чытаць малітвы. Вось бачым такое вялікае багацце, якое пакідае гэты чалавек пасля сябе і ў традыцыі нашага касцёла, бо гэта вельмі важна ведаць гісторыю, ведаць традыцыю, таму што гэта першыя вякі хрысціянства, гэта пачатак хрысціянства. Мы павінны добра ведаць сваю гісторыю, ведаць сваю традыцыю, ведаць, што адкуль мае пачаткі свае касцёл каталіцкі. Пачаткі, напэўна, фармуюцца ад Езуса, не напэўна, але фармуюцца ад Езуса Хрыста. Цэнтр нашай веры ёсць Езус Христус, яго святое Евангелие, святое Пісанне, якое нам пакідае, але і святая традыцыя, якую пакінулі нам святыя апосталы, святая традыцыя, якую пакінулі вучні апосталаў, іх вучні, то есть першыя хрысціяне, вялікая святая традыцыя. Была вялікая таксама барацьба і ў тыя часы у хрысціянскім свеце. І Грыгорый вярнуў, асабліва ў Англіі, дзе было распаўсюджана вось такая ересь арыянства, якая называецца, вярнуў такі тэалагічны парадак у веру. Бо многія прыходзілі так званыя ў авечых шкурах, ваўкі, якія не разумелі добра святога Пісання, не разумелі тлумачэння айцоў, не разумелі тлумачэння апосталаў, але хацелі Евангелие прапаведаць так, як яны хацелі. Часамі прапаведавалі Евангелие з вялікім рыгорам, гэта значыць, што вельмі так рыгарыстычна ўсё павінна быць, а часамі у такім ліберальным, то есть дазволенай форме прапаведавалі. І сёння гэта ўсё застаецца, і пагэтаму, дарагія браты і сёстры, нездарма касцёла каталіцкага, неяк не то, што не любяць усе, але ўсе чамусьці стараюцца змагацца з касцёлам каталіцкім. Я сёння так аглядаў такую цікавую перадачу, я выкінуў яе ў чат, там на расейскай мове, добра паслухаць, як аўтар гэтай перадачы гаворыць, што вось, вы знаеце, есть такі інтэлект, штучны інтэлект. Выдаў штучнаму: «Покажи мне злога католического священника». И он показывая злога католического священника. Правда, ничего там злога не видать. Але калі сказал: «Покажи мне злога рабіна» или злога муллу мусульманского, да? Гэты разумны інтэлект сказал: «Их не можно показывать у таким виде, бо гэта будзе, як он там сказано, что гэта не можна іх паказваць. Каталічаскага можна, а гэтых не можна, бо яны меншинство і яны пераследуемыя». Пытанне толькі кім? Заўсёды пераследуюцца самыя пераследаваемыя. Хрысціянства – гэта хрысціяне, самая пераследаваная рэлігія, і асобна каталіцтва. Хоць і праваслаўныя, тых тоже моцна пераследуюць. То есть мусульманства, калі распаўсюджвалася, павыбівалі ўсіх хрысціянаў, як гэты аўтар гаворыць, павыбівалі хрысціянаў, і калі хрысціяне прыйшлі дапамагчы сваім праз крыжовыя паходы, он говорит: нет, вы не должны помогать своим. Мы вас можем выбивать, мы с вами можем воеваться. Дошли аж до Вены, и там Стефан Баторы наш их погнал троху. А то ж дошли б уже далеко. Из Гешпании король. И они обижаются: что же это вы нас выгнали? Мы ж захопили, а вы нас выгнали. Да? Видите, какая тенденция. Говорит: вот вы такие крестоносцы все, гоняете нас.
Мы тут хотим вас захопить, а вы нас все время гоняете. Не даетеся захопить, а мы ж вас хотим усіх порезать, обрезать, ну еще что-нибудь, позабивать, узорвать. А вы ж не хочете, каб я вас узорвал, каб мы вас узорвали. Вот такие-сякие. Вы ж христиане, вы ж должны покорные быть, вам режут, а вы так станьте, вось, голову поднимите и режьте, говорите нас, и режьте нас. Вось, ну, не баранитесь, а вось такая тенденция. То есть, бачите, штучный интеллект злого ксяндза показал, а злого рабіна і муллу не показывает, бо это не можно. Пытанне цяпер, хто стварыў гэты штучны інтэлект, як кажуць, і навошта гэта ўсё такое. Як нікога не показваеш, то нікога, а як паказваеш, то ўсіх. Но калі ўжо на тое пашло, в гэтым свеце. Поэтому мы глядзім так, стараемся глядзець разумна, што творыцца навокал, бо нагонка есть страшная. Як кажуць, лятаюць самалёты, сотні самалётаў лятае. А як адзін упадзе, дык усе баяцца садзіцца ў самалёты. А на машынах усе ездзяць. Хотя на машинах больше аварий, больше гибне людей, а на самолетах само меньше гибне людей. И тогда кричить увесь свет, что самолет упал, да? Так само и у ксяндзоў, як дзесьці там сотні чи з тысячи один нешта з ім зрабілася, будуть кричать на весь свет, что ось такие-сякие яны усе такие. Понимаете, вот усе такие. Поэтому мы стараемся, так, як я уже узгадаў, глядзець на гэтыя праўды вось, у такім духе, што касцёл каталіцкі быў ад пачатку. І Христос ясно нам сказаў, як мяне пераследовали, і вас будуць ганяць. Не переживайте. Поэтому, ну что зробіш? Ну есть так, як есть. Калісьці станем дзякаваць Богу адну милосердному, што мы станем на суд Божий. І суд чалавечы астанецца з тымі, хто судзіў тут нас на зямлі. З імі ён и останется. А потом яны за свои суды станут перед Божьим судом. Поэтому вось так будет, напевно. И нехай Пан Бог нас у гэтым благословляе. Амен. Про заступніцтва святого Григория Великого, папы и доктора Костёла узнесем до Бога наши молитвы. Будешь читать? Это прочитаешь? Молимся за Святой Костел, каб ён мог свободно обвещать усім народам радостную новину об избавлении. Тебе просим. Молимся за усіх охрещених, каб своим христианским життям яны сведчили об справедливости и любови у свете. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які переживають життєві тяжкості, каб яны шукали сутішення у Божьем Слове. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворих і терпячих, каб Мария была для их надеей и сутешением. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, каб мы черпали сапраўдную и действенную любовь з глубокого переживания ахвяры Святой Мши. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Дякую вам за молитвы. И Маргаритки, и три Маргаритки, все парафіяне просять Пана Бога, даров Духа Святого, опеки на Святейшей Панны Марии, слуги Божьего Фабіяна. Божої ласки, здоров'я для мене, нехай Пан Бог благословляє усіх. Дякую вам за молитву эту. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молюся об святло Духа Святого для тих, ад кого залежить спынення войнаў, каб спынілася гэта асабліва забойства на зямлі украінскай, вось гэта, якое вядзецца на гэтых тэрэнах Европы. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Я молю Бога Всемогутного таксама за ўсіх людзей, несправедливо осудженных, покрыўджаных. Нехай Бог даст им силы, моц вытрывать всякую несправедливость. Молюся таксама за детей, якія покрыўджаныя, асабліва за якімі бацькі не гавораць, альбо бацькі не могуць знайсці паразумение паміж сабой, а дзеці пакутуюць. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. І за ўсіх таксама молюся, за ўсіх ахвярадаўцаў, за памерлых, нехай Бог адарыць іх радасцю жыцця вечнага.
И молюся за живых, прошу для их Божьего благословения и ласк. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Боже, выслухай молитвы Твоего народу и про заслуги святого Григория Великого, отуляй нас завсёды своей опекою. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сідайте. З рук святорських, Пане милий, хліб з вином прийми в ахвяру. Їх зміняєш кров'ю тіла Сина, живиш нас коштовним даром. Хай провини все змиває, і Твой, Пане, грязь утішить. Хай же з небом нас єднає, откуплення нам здобивши. Хай провини все змиває, і Твой, Пане, грязь утішить. Хай же з небом нас єднає, откуплення нам здобивши. Молитесь, браты и сестры, к мою и вашу и ахвяру, приняв Бога и Отец Всемогутным. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюму святому. Боже, добрый Боже, отдаючи пошану святому папу Григорию, мы приносим дары на ахвяру, якою Ты знищив грехи свету, глянь ласкаво на нас. И ученик об этой ахвяра принесла нам збавление, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серці, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Бога гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых заўсёды адорваеш свой касцёл новаю моцаю і даеш нам доказы сваей любові. Прыклад святых заахвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збаўлення. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоей. Хосанна на вишиня, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вишиня. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы:
Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыстя ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсце, і чакаючага другога прыйсця з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўнены Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святым Міхалам Арханёлам, са святым Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам, са святым Григорыем Вялікім і нашым благаслаўлёным айцом Фабіянам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, наших памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твае адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Твае, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усяляка неспокою. Чакали исполнения счастливой надеи и прыстя
Збавцы нашего Иисуса Христа. О Твое благодарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едностью, Ки живешь и володариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Иди ко мне, золотко мое, супокой с Тобою. Это поеднание тела и крови Пана нашего Иисуса Христа. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, подари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, я покликаний на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Пусть благоверный и разумный его Господар поставь нас слухами своим, давайте усмотреть Дай благословенный. спожитку, у яким укрити землі і небо, величний Створитель, віддай напою, що дом наших здольний, праву сподолить.
Пане Єсу Христе, Ти справдний хліб життя і наш Божий наставник. Учеников мы, навученные Твоим Словом, отцеванные Твоим телом, по прикладу святого Григория шукали Твоей правды и свідчили про ее справами братней любови праз Христа, Пана нашего. Аминь. Святый Архангеле Михалия, бережи Будь с нам обороною, супроть спокусов и пастор злого духа. Покорно просим, яхай его знищить Пан Бог, А Ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекло сатану и інших злих духов, які на злу душу снують по світі. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в упокої Христа. Паважаны наш ксёндз Ігар, дазвольце ад усіх парафіянаў павіншаваць вас з днём імянін. Мы дзякуем Пану Богу за тое, што Ён выбраў вас, за тое, што сваімі неверагоднымі шляхамі Ён прызначыў месца побач з намі. Мы ўдзячныя вам за вашу адкрытасць, цярплівасць, чуласць сэрца, за вашу дабрыню. Жадаем вам моцнага здароўя, душэўнага супакою, натхнённасці такой, якая у вас прысутнічае, шчодрых дароў Духа Святога, поспехаў у служэнні вашым. Ну і няхай Пан Бог вас падтрымлівае, натхняе і благаслаўляе. Ксёндз Ігар, мы таксама віншуем вас з імянінамі. У гэтым годзе гэтак цудоўна неяк выходзіць не дзень святарства, ваш дзень нараджэння, дзень кансакрацыі касцёла, ваши імяніны. Все ў адным букеце. Але як сур'ёзна, то мы хочам вам вельмі падзякаваць за вашу тут паслугу ў нашым касцёле, за кансакраванне нашай святыні, вашай святыні, вами пабудованай, што, як біскуп Александр казаў, страшна, не? Разважаючы над гэтымі словамі, сапраўды страшна. Сапраўды страшна, Пан Бог сам намашчаў гэты алтар праз рукі арцыбіскупа, але ён быў прысутны тут, а мы такія грэшныя, не? І гэта страшна. А страшней таго, што не капаемся там, дзе трэба, і не шукаем гэтага. Но праз вашу паслугу мы капаемся, хоць трошкі, не? Таму, хочам пажадаць вам вельмі моцнага здароўя, не? Мы таксама перажываем, як вам баліць штосьці, мы гэта бачым. Мы вельмі перажываем, ксёндз Ігар, і хочацца вам неяк дапамагчы, аддаць сваё, але гэта толькі Пана Бога, не? Хай Боженька даруе вас нам з вами. Некі такі крыжовы шлях ваш у гэтых стоўбцах, мусіць, як і кожнага святара ў стоўбцах. Няхай Бог вас заўсёды благаслаўляе, каб это благаслаўленне было кожны дзень, на кожным месцы. Няхай Пан Езус сваёй міласэрнасцю прамянуе на вас, каб вы прамянавалі на нас. Таксама хочам вам пажадаць дароў Духа Святога, афітых дароў Духа Святога. Няхай Ён піша кнігу вашага святарства. Тады, як раскрыюцца ўсе кнігі ў небе,
то будзе хвала ад гэтай вашай кнігі. Ну і няхай Матачка Божая заўсёды вас туліць пад свой мацярынскі плашч, абнімае вас, притуляе, як сваё самае лепшае дзіця. Няхай яна вас вядзе, можа і цяжкімі, але сцежкамі да неба, да святасці. А мы таксама будзем ею дапамогу маліцца за вас заўсёды і таксама молімся аб вашым здароўі, каб Бог даваў вам сілы, вытрымку, каб вы сталі святымі. Это афяра імшы. Вельмі, ксёндз Ігор, хвалюемся, каб хаця вы не пахудзелі. Паважаны ксёндз, канонік, дэкан Столбцовскага дэканата. Надышоў дзень імянінным, który złączył wszystkich nas. Chcemy złożyć wam życzenia. Treści księże dobrze znasz. Żyj nam, żyj. Długie lata z nami żyj. W szczęściu, w swoim życiu. Żyj nam, księże, długie lata. Niech ci życia wieniec splata. Много розов, а не чернил. Поэтому, вы знаете, меня не вельми допускали сюда говорить. Але ж я сама вот напросилась, потому что я самая молодая, у кавычках, это самая, парафиянка. У своем житті мне пришлось дяковать и поздравлять святоров. У свое время Ярослава, который строил каплицу построил, и узде костел построил, и представлял, хотел, чтобы нам разрешили костел строить на том же месте, вот где был разбуранный костел. Это счастье выпало на вашу долю. Поэтому о ваших каштовных якостях у вашей жизни все было сказано во время консакрации костела в субботу. Я думаю, что все чули, как было сказано о вас, и поэтому я повторять не буду. Але хочу вельми подяковать вам и сказать вам много приемных слов, которые мне закранают, короче, в таком положительном смысле слова. И сказать вам очень хорошие слова. Нехай на вашем тваре светит солнце радости, добра, дожить до 100 годов радости, каб не хворели, не старели и стомы не мели. Нехай на вашем тваре заўсёды буде усмешка, не глядячи на тяжкости и выпробования, которые бывают у житті. А яны бывают такие, но мы совсем повинны мириться. Нехай добрий Бог щодра дорить своєю милосердністю і на протягу всього життя заховає вас у доброму здоров'ї. А Маточка Боска нехай щодня опікується вами. І нехай Пан Бог спошле Дух Святий на довгі годи пасторського служення і аж до біскупа вам. Вы для нас, вы знаете что, и поэтому я вельми рада, что мне так довелось. Я сказала, что я, в кавычках, самая молодейшая, что я могу спокойно, свободно и каждый день приходить в эту святыню, которую, как гмах, вы ее построили, вельми хорошая, приемная. Дякую вам. И... Жий нам, жий, долугі лята з нами жий, в щастю, з повних сил, жий нам, księże, długie lata. Niech żyje nam na długie lata.
а ангел струж из самых руж, нехай вам вене сплята. Органист. Хай тебе Пан Бог благословить, хай дает тебе спокой, твое сердце любовью вольє, завсюди з тобою. Хай тебе Пан Бог благословить, хай дает тебе спокой, твое серце любов'ю вольє, завсюди з тобою. Дякую вам за ваше віншаванні, такі сердечні, завсёды приємні. Дякую шчырыя сапраўды. Мне вельмі прыемна, што вы, асабліва, што моліцеся за мяне, бо мне трэба шмат малітвы, патрабую. Бо, знаеце, я такі чалавек забыстры. Пакуль абдумаю, я ўжо лячу і думаю, і там дзе-небудзь все равно мне хто ножку падстаніць. Я заўсёды грымну, все добра, і гэты самы, але ж, кажуць, тармажучы дахаджу да цэлі. Але ўжо пабіты троху. Потом устаю, там обмацваюсь, жывы, шчыпаюся жывы, ну і далей пашоў. І сабе кажу, ну вучыся, ну так же ж можа не трэба, але все равно, ну знаете, характер есть характер, хоть ты тресни. Поэтому дякую вам за вашу молитву, что я приземляюся и устаю. Вот это для меня вельми важно. А зараз у нас есть святый уголок, понимаете, теперь найсвятейший уголок у Столбцах. И там и крыж, и Фабиян, и Матка Божа, все на месте. Не треба бегать по костеле, то там помолиться, то там, все в одном месте. Все, як кажуть, у нас так вийшло вельми добре, вельми добре. А зараз Фабіяна нашого прославимо. Наш чудотворца.
Молися за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, теперь и завсюды, и на веки вечные. Аминь. Молися за нас.